Рад парушэнняў выяўлена на палігонах для захоўвання і пахавання адходаў, размешчаных на тэрыторыі Шклоўскага района. Памочнік пракурора Ігор Давыдаў растлумачыў сутнасць праблемы, падрабязнасці ў нашым сюжэце. У лістападзе 2019 года пракуратуры Шклоўскага района сумесна з інспекцыяй прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя праведзены наглядныя мерапрыемствы, падчас якіх было праверана Шклоўскае унітарнае камунальнае прадпрыемства «Жилкомгаз» на прадмет устранення парушэнняў заканадаўства об абыходжанні з адходамі, падчас якіх было праверана Шклоўскае унітарнае камунальнае прадпрыемства «Жилкомгаз» на прадмет устранення парушэнняў заканадаўства аб абыходжанні з адходамі. Парушэнні ў арганізацыі захоўвання і пахавання цвёрдых камунальных адходаў были выявлены ў чэрвені бягучага года. При обследовании указанных объектов выявлены нарушения законодательства об обращении с отходами в части извлечения вторичных материальных ресурсов. В частности, имеют место факты их хранения в общей массе отходов, тогда как в соответствии с требованиями Закона Республики Беларусь об обращении с отходами захоронение вторичных материальных ресурсов запрещается. Выяўлен шэраг парушэнняў заканадаўства ў частцы забяспечання аб'ектаў захоўвання і пахавання адходаў ахоўнымі збудаваннямі, якія прадухіляюць забруджванне навакольнага асяроддзя адходамі, прадуктамі іх узаемадзеяння і раскладання. При обследовании городского полигона установлено, что на объекте имеются сетчатые ограждения, однако применяются данные ограждения ненадлежащим образом, так как не установлены в местах разгрузки отходов, что в свою очередь способствует разлету легких фракций отходов на прилегающую территорию. На этом же полигоне имеется лишь частичное обвалование высотой не менее 3 метров, что также способствует распространению отходов за пределы объекта. Частично отсутствует обвалование мини-полигона вблизи агрогородка Говяды. Не соответствует установленным требованиям по высоте обвалования мини-полигона вблизи деревни Евдокимовича, высота которого не превышает 2 метров. Выяўленыя парушэнні могуць прычыніць шкоду навакольнаму асяроддзю. Таму пракуратурай было вынесена прадстаўленне аб устраненні парушэнняў. За кароткі час кіраўніцтва Жилкомгаза павінна вырашыць праблемы.